Маланки небо покромсали, зорницы тихо отгули. И там, где в облаке звисали, блакит, як небо на зямлі. Пасля дажджу на луг, на поплаў, праменняў хлыне вадаспад. І пад смугой вячэрняй цёплай пяшчотна млее далягляд. О, як прыгожа апісаў паэт навальніцу. Усё як сёння было. Насунулася чорная хмара, забліскалі маланкі, загрохатаў гром, паліў моцны дождж. А пасля нечакана ўсё сціхла, выйшла сонейка, у небе усміхнулася вясёлка, і як і не было навальніцы. А дзе ж Яночка? Нешта затрымліваецца моя сяброўка. Ой, прывітанне. Ой, Рыся, ты б ведала, што я перажыла. Добрый вечер, Яночка. А што здарылася? У цябе такі выгляд. Прабач, не паспела зрабіць прычоску. Ой, бо надта спазнялася. Ледзь пераапрануцца паспела. Сукенка была наскрозь мокрая. Ты трапіла пад дождж, Рмаў? Ой, каб толькі пад дождж, Рыся, пад навальніцу. Ой, бедная. Гром так грукатаў, а маланкі? Не кажы, такога страху нацярпелася, як ніколі ў жыцці. Усё з-за топы. І казала яму, хмара цёмная плыве, паехалі хутчэй дадому. А ён? А ён героя себе строіў. Не бойся, паспеем, навальніцы не будзе, хмара яшчэ далёка. У мяне ўсё пад кантролем. Пазнаю топу. Ён любіць задавацца. Не трэба было ўвогуле з імі ехаць. Белыя гарлачкі ў возеры згарнуліся перад дажджом, і я не зрабіла ніводнага здымка. Шкада. Пад бухторы ў мяне. Паехалі на веліках да возера. На фоне белых гарлачкаў прыгожая фотасесія атрымаецца. А ў выніку трапілі ў навальніцу. Ай, і схавацца не было дзе. Ай-яй-яй-яй, зусім змоклі. І змоклі, і пасварыліся. А дзе зараз топа? Налягае на мёд, які выпрасіў у Лелі, бо прыкінуўся хворым. Можа, і табе гарачай гарбаты, Яночка? О, не, дзякуй. На двары цёпла, а я не змерзла. Ой, пераапранулася ў сухое і добра. А чаму вы пасварыліся з топам? Бо ён, як пачалася навальніца і лінуў дождж, цягнуў мяне пад высокае дрэва хавацца. Рмаў, гэтага нельга рабіць. Маланка можа ударыць у дрэва. Ага, вось і я яму крычала, што нельга туды бегчы хавацца, аж пасварыліся. Добрый вечер, прыгажуні. Як вам навальніца? Прывітанне, Тимофей. Жах, а не навальніца. Яночка, гэта ў цябе ад жаху валасы раскудлачыліся? Смешна? Каб ты, Тимыч, трапіў у самае пекло навальніцы, дзе ў полі адно толькі дрэва, і невядома, як хавацца. Твае валасы таксама раскудлачыліся. Прабач, Яночка, я думаў, што ты перачакала навальніцу дома. Гэта я была дома, пакуль на вуліцы грымела, бліскала і ліў дождж. А Яночка з топам не паспелі вярнуцца з возера. Ай-яй-яй, а топа ў парадку? Парадку, бо зрабілі па-мойму. Схаваліся не пад высокім дрэвам у полі, а спусціліся з узвышша і прыселі ў лагчыне. Правильно, Яночка, якая ты разумніца. Нам у школе расказвалі, што ў навальніцу нельга хавацца пад адзінокім высокім дрэвам, бо ў яго ударыць маланка, і тое дрэва згарыць. Так, а топа, відаць, настаўніка не слухаў. Ён няўважлівы. А я таксама запомніла, што маланка б'е ў самую высокую кропку на сваім шляху. Вялікае дрэва ці адзінокі чалавек у полі. І ёсць тая высокая кропка. Правильно, Рыся. Нельга хавацца пад высокімі дрэвамі. Калі няма дзе схавацца, трэба прысесці ў траншею, лагчыну ці яму і прыгнуць галаву. А калі навальніца застала ў лесе, лепш знайсці месца з невысокай расліннасцю і схавацца ў ёй, як мага далей ад высокіх дрэў. Правильно. А ці можна падчас навальніцы
купаться ў возеры і лавіць рыбу. Ні ў якім разе. Ударыць маланка. Так, неабходна хутчэй плысці да берага. Угу. Мы с Топом покинули велики каля возера и побегли ховаться. Ехаць на веласіпедзе падчас навальніцы забаронена. Трэба яго пакінуць і крочыць да сховішча пехатой. Небяспечна знаходзіцца ў навальніцу на ўзвышшы. Трэба спусціцца ўніз. Так, і трэба трымацца як мага далей ад ліній электраперадач. Ага. А яшчэ мы паспрачаліся з Топом, што самае небяспечнае падчас навальніцы? Гром ці маланка? Я сказала, маланка. Маланка, безумоўна. Гэта электрычны разрад, які, калі трапляе, спепяляе дрэва і пагражае жыццю кожнага. А гром усяго толькі моцны гук. Яго не трэба баяцца. Правільна, Рыся. Гром – гэта моцны гук, які аглушвае. Але акрамя гэтага ён ніякай шкоды не робіць. Гром толькі палохае, як бабахне. Топ аж прысядаў ад моцнага грукату і вушы закрываў лапамі. Гром яго напалохаў. Ужо не строіў з сябе героя. Не, сядзеў цішком у лагчыне і мармытаў. Хутчэй бы навальніца скончылася. Хутка яна і скончылася. І пасля на небе расцягнулася прыгожая вясёлка. Бачылі? Ага, прыгажосць. І мы бачылі. Наскрозь мокрыя вярнуліся па свае велікі і паехалі дадому. Ой, вось такія прыгоды. Добра, што вашы прыгоды добра скончыліся. А ў наступны раз, калі заўважыце вялікую цёмную хмару, не марудзьце. Хуценька вяртайцеся дадому. О, безумоўна. Пасля ўсяго перажытага больш не стану марудзіць. Ну а зараз, калі навальніца адгрукатала, давайце паглядзім цікавы мультфільм. Самы час. А зараз час рыхтавацца да адпачынку. Мыем тварыкі, чысцім зубкі і ў ложачка сустракаем сны. Дабраныч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Чароўных вам прыгод у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай,